Нічога на сценах, нічога на самім стале, нічога акрамя яго стала і крэслаў, дзе мы хутка сядзем. Доктар-выдаляльнік сеў і прапанаваў сесці нам. Стэфані абагнала яго, практычна ўскочыла ў крэсла. У цябе добры офіс, віншую. Цяпер ты раскажаш нам пра ідэальную істоту. Я заўважыў, як доктар-выдаляльнік усміхаецца пад сваёй маскай. Здаецца, вы шмат пра мяне ведаеце. Зразумела. Зразумела? Чаму? Спытала Стэфані, нахіліўшыся да стала доктара так блізка, што яе падбародак практычна датыкаўся да дрэва. Таму што вы былі маім пацыентам. Некалькі версій вас насамрэч. Стэфані расплюшчыла вочы. Яе рот адкрыўся, потым закрыўся, потым зноў адкрыўся, і яна анямела. Я таксама. Пачакай, сказаў я. Якім чынам? Вы таксама зрабілі Стэфані? Доктар засмяяўся. Не, яна не маё стварэнне.